Што рабіць, каб не дапусціць развіцця ў дзіцяці гомасексуальнай арыентацыі? Нічога. Сучасныя навукоўцы не пацвярджаюць ролю бацькоў у фарміраванні сексуальнай арыентацыі дзіцяці. Аднак тое, што сучасныя навукоўцы адназначна пацвярджаюць, гэта роля бацькоў у фарміраванні ў дзяцей стаўлення да ўласнай сексуальнасці і сексуальнасці іншых. Калі бацькі дазваляюць гамафобныя выказванні, якія прадугледжваюць жорсткае замацаванне гендерных характарыстык, выказванні, якія прадугледжваюць перавагі гетэрасексуальнасці над гома- ці бісексуальнасцю, у дзяцей, у выпадку, калі яны з'яўляюцца гома- ці бісексуальнымі, фарміруецца негатыўнае стаўленне да сябе, засвоеная гамафобія, якая негатыўна ўплывае на ўсё іх жыццё. Калі ж дзеці гетэрасексуальныя, то падобныя выказванні ўплываюць на фарміраванне знешняй гамафобіі ў дзяцей, што абцяжарыць іх камунікацыю з іншымі дзецьмі і можа мець негатыўныя наступствы і тады, калі яны вырастуць. Самае галоўнае ў выхаванні – гэта вашы ўзаемаадносіны з дзіцём, каб яно заўжды адчувала вашу падтрымку і безумоўную любоў. Навучыце дзіця быць шчаслівым і радавацца жыццю. Пакажыце яму прыклад адкрытай свядомасці і павагі людзей. Прысвячайце свайму дзіцяці час, шчыра жывучы яго інтарэсамі і клопатамі. Будзьце гатовыя расці і мяняцца разам з ім. Памятайце, што ў дзяцінстве нельга зразумець, якая сексуальная арыентацыя будзе ў вашага дзіцяці, але гэта і не важна. Галоўнае, каб дзіця было ўсебакова развітай асобай, што паспяхова наладжвае паважлівыя адносіны з іншымі людзьмі і безумоўнае прыняцце вамі яго асобы.